Найбольшы скаргаў на жыллёва-камунальную гаспадарку. Камітэты дзяржаўнага кантролю праводзяць аналіз тэматыкі зваротаў грамадзян. Як свежыя спецыялісты, падстава для такіх зваротаў застаюцца фармалізм і цяганіна, дапушчаныя падчас рэагавання на скаргі беларусаў. Апроч таго, за мінулы год павялічылася колькасць пытанняў да сферы гандлю і бытавога абслугоўвання, банкаўскай і лізінгавай дзейнасці. У шэрагу выпадкаў такія звароты вырашаліся толькі пасля ўмяшальніцтва КДК. У цэлым жа ў цэнтральны апарат камітэта за 2020 год паступіла звыш 3,5 тысяч пісьмовых і вусных зваротаў. У камітэты ў рэгіёнах каля 4,5 тысяч. Паралельна значаецца і рост зваротаў грамадзян на гарачыя лініі. Як канстатуюць спецыялісты, колькасць тэлефанаванняў павялічылася ў амаль 10 разоў.